Адзін з матываў, навошта хадзіць у музей, гэта тое, што выяўленчае мастацтва матэрыяльнае. Яно створана з розных рэчываў і існуе ў прасторы, мае пэўны памер, вагу, аб'ём. Праблема толькі ў тым, што ўсё гэта нельга адчуць, калі глядзіш на твор мастацтва праз экран камп'ютара. Нават праз добры вялікі тэлевізар. Тым больш, калі гэта маленькі экран смартфона ці планшета. Дарэчы, праз што вы глядзіце ў гэты відос? Мабыць, праз смарт-гадзіннік? Ага. Дык вось, мы людзі, істоты аналагавыя. І творы мастацтва да недалёкага мінулага маглі быць толькі аналагавыя. І калі паміж намі ўзнікае лічбавая прастора-пасярэднік, то кантакт парушаецца. Шмат што знікае. Мы не зможам суаднесці памер твора з самім сабой, зразумець пэўныя адценні колераў. Нават якасць выявы далёка не заўсёды дасць магчымасць разгледзець усе дробязі, якія часам і ствараюць эфект, на які разлічваў аўтар. Бо мастакі мінулага не маглі сабе ўявіць, што на іх творы можна будзе глядзець, не знаходзячыся непасрэдна побач з імі. Таксама і кожны матэрыял, што выкарыстоўваецца ў творах мастацтва, мае свае асаблівасці, свае якасці.